Добрага настрою вам, сябры. Запрашаю наступную гадзіну бавіць час з намі. Абяцаю, будзе і весела, і экспрэсіўна, і лірычна. Адным словам, цікава. Наш музычны хіт-парад падрыхтаваў для вас зборку лепшых беларускіх народных кампазіцый у сучаснай апрацоўцы. Традыцыйна з задавальненнем дзелімся разам з вамі, шаноўныя меламаны. У эфіры нацыянальны хіт-парад «100 песен для Беларусі». Я, Дмітрый Карась, рад чарговай сустрэчы. На пачатку нагадаю, суддзямі хіт-парада з'яўляецеся вы, і толькі ад вас залежыць расклад артыстаў на ступеньках рэйтынга. Таму не адкладайце далёка гаджэты і галасуйце за любімчыкаў. Зрабіць гэта можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3» ці ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакте. Ну а лёс спевакоў мінулага тыдня ўжо вырашаны. Традыцыйна развітваемся з пяцёркай выканаўцаў, якія па выніках галасавання апынуліся па-за межамі вашай прыхільнасці. Доби та доба нахилився, дівчино, цей сон приснився, дівчино, цей сон приснився. Та дуба нахилився, дівчино, цей сон приснився. Дуб та дуба нахилився, дівчино, цей сон приснився. Ой, приснився сон дівненький, що приїхав їй міленький, що приїхав їй міленький. Не той козак, що за садом, а той козак, що в саду. Не той козак, що две любить, а той козак, що одну. Дівка двері очинила, не той козак, що любила, не той козак, не той голос, не той його чорний волос, не ти очі, не ти брови, не ти козак до розмови. Сивый конь бяжить, в яго бела грыва. Ой, спонаравилась, ой, спонаравилась мне тая девчина. Не так-то девчина, яе лічанька. Подай же, девчина, подай же, девчина, мне белую ручаньку. Красота не нравится, мне твоя красота не нравится. Бо твоя красота нерожденная, бо твоя красота наведенная. Ой, гаю, гаю, гаю зелененький, що й на тобі гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, що листочком нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, гаю, а. Гаю. адразу ім на змену заступае пяцёрка новых выканаўцаў. Ми на горі, два дубки, ми на горі, два дубки, ми на горі, два дубки, ой, на горі, два дубки, ой, на горі, два дубки, ей, зійшлися до купки, ой, на горі, два дубки, де зійшлися до купки. Ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, хистає, хлопець дівку питає. Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, чи пойдеш ти гуляти? Ой, дівчина, чия ти, чи пойдеш ти гуляти? Чи пойдеш ти, чи пойдеш ти, чи пойдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, вийдеш ти і вийду я. А я у батька один син, а я у батька один син, а я у батька один син, погуляв би хоть би з ким. А я у батька один син, погуляв би хоть би з ким. Гуляв би, гуляв би, гуляв би, хоть би з ким, гуляв би, гуляв би, гуляв би з ким. У зялёным лузе на шоковой траве ходили, гуляли пара голубей. Ходили, гуляли пара голубей. Откуль налетел охотник полей, разбил, разлучил пару голубей. Разбил, разлучил пару голубей. Ой, ходили пара голубей. Голуба забив, голубку зловив, узяв попалу, понес додому, узяв попалу, понес додому. Голубка моя сизокрылая, чего ж ты такая покатливая, чего ж ты такая покатливая? Ой, ходили пара голубей. Ты ходила, девка, по лугу, ты ходила, девка, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу. Ты укусил комарик за ногу, ты укусил комарик за ногу, ой, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку. водица бежала. Там милая бель-белила, туго выжимала. Войля, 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 лишики, туго выжимала. С белого камушика, с белого камушика. С-под белого камушка, с-под белого камушка. Туга, туга выжимала, милого чакала. Войля, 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 люшики, милого чакала. Еде, еде, мой миленький, ды на сивым коню. Войля, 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 люшики, ды на сивым коню. С-под белого камушка, с-под белого камушка. С-под белого камушка, с-под белого камушка. Маем шапочка рожками, головка с кудрами. Войля, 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 люшики, головка с кудрами. С-под белого камушка водица бежала. Войля, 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 люшики, водица бежала. С-под белого камушка, с-под белого камушка. С-под белого камушка, с-под белого камушка, под белого камушка. Вітаем далучаных да нашай хіт-параднай сям'і, а зараз самы час пазнаёміцца з вынікамі вашага галасавання на тыдні. Чарговы раз наш рэйтынг пацвярджае сваю непрадказальнасць. Той, хто доўгі час трымаўся амаль на вяршыні музычнага Алімпа, можа раптоўна апусціцца да яго падножжа. Не паспелі прагаласаваць прыхільнікі. Ці вырашылі, што і без іх голаса ў спевака ўсё будзе добра, не ведаю. Але вынік такі. Сёння Тэ першы з канца. Ехали казаки вузкой долиною, там сустрэлі дзяўчыначку з русаю касою. Каса ўецца да пояса, ўецца за плячамі. Паехалі, дзяўчыначка, з намі казакамі. Паехалі, дзяўчыначка, з намі казакамі. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали з намі. Адказала ім дзяўчына, я з вамі не буду, я свайго любімага вавек не забуду. Прыйдзе да яе каханы, ды да яе хаты, там яна яго сустрэне і родная маці. Там яна яго сустрэне і родная маці. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка. Ганна Благова спявае пра багатую сястру, але асаблівага багацця ў выглядзе вашых галасоў так і не дачакалася. 9-е месца ў дзесятцы не самы лепшы вынік. Ганна дакладна разлічвае на больш высокую пазіцыю. Дапаможам? Go. багатую сястру, як багатую сястру начаваць запрашалі, начаваць запрашалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную проціў ночкі адпраўлялі, проціў ночкі адпраўлялі. Кампазіцыя Вольгі Вронскай называецца «Каля млына». Як думаеце, што там каля млына адбываецца? Маё ўражанне малюе таемную сустрэчу закаханых. А ў вас якія версіі? Давайте паслухаем кампазіцыю і падштурхнём фантазію да работы. Вольга Вронская, 8 месца. Каля млына расцвела каліна. Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Я набрала, брала, выбірала. Адна дачка ў маці была, да й таго разнала. Адна дачка ў маці была, да й таго разнала. Бацька добры, а маці ліхая. Не пускае на вуліцу, кажа маладая. Пусці маці пагуляць, я не забаўлюся. Як запее першы певень, я дамоў вярнуся. Я дамоў вярнуся. Пяе певень, пяе другі, а кура сакоча. Кліча маці вячэраць, а дачка не хоча. Кліча маці вячэраць, а дачка не хоча. Вячэрайце, бацька з маці, вячэрайце самі, бо ўжо мне надаела вячэраць і з вамі. Бо ўжо мне надаела вячэраць і з вамі. Бацька добры, а маці ліхая. Не пускае на вуліцу, кажа маладая. Пусці маці пагуляць, я не забаўлюся. Як запее першы певень, я дамоў вярнуся. Бацька добры, а маці ліхая. Не пускае пагуляць, кажа маладая. Пусці маці пагуляць, я не забаўлюся. Як прапее першы певень, я дамоў вярнуся. Як прапее першы певень, я дамоў вярнуся. Таленавітая прыгажуня Алёна Ланская і яе жвавая кампазіцыя пра гуслі на гэтым тыдні 7. Хто варты танцаваць, самы час слухаць, глядзець Алёну і, канешне, галасаваць. Ой, да гуслі ударили, ой, да гуслі ударили, ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. Да пра мяне младу баялі, да пра мяне младу баялі, ой, баялі, баялі, ой, баялі, баялі. Ай-яй-я, ай-яй-я. Чароўная Вера Малькевіч сёння утульна размяшчаецца на шостай пазіцыі. У народную песню Вера ўсю душу ўклала. Самы час падтрымаць артыстку сваімі не апладысментамі, галасамі. Посеяли барыни грачуху, посеяли барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, пололи барыни грачуху, ой, пололи барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, убрали барыни грачуху, ой, убрали барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, продала барыня грачуху, ой, продала барыня грачуху. Продала, продала, усе гроши забрала, а родине не дала. Продала, продала, усе гроши забрала, а родине не дала. А вось цяпер сярэдзіна рэйтынгу. Адкрывае пяцёрку лідараў тыдня дуэт у складзе Вольгі Сацюк і Кірыла Ермакова. Здавалася б, пятае месца выдатны вынік, але калі ўзгадаць той факт, што спевакі былі і на куды больш зайздросных пазіцыях, можна задумацца і хапацца за гаджэты, з якой мэтай усё з той жа галасаваць. Ой, лоза, под лосою вода, там дзяўчына воду брала, чарнабрыва малада. Дзеўка воду бярэ, хлопец коня вядзе, дай пытае ў дзяўчынанькі, сколь дарожка вядзе. Ой, лузе лоза, лоза. Там дзяўчына воду брала. Ой, лузе лоза, лоза. Там дзяўчына воду брала. А дорожка вядзе ды на старыя места, дай на тыя крынічанькі, дзе стаялі вайска. А дарожцы хожу, чарамшыну ламлю, праз цябе я, моя маці, не жанаты хожу. Ой, лузе лоза, лоза. Там дзяўчына воду брала. Ой, лузе лоза, лоза. Там дзяўчына воду брала. Лузе лоза, эй, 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 эй. О, дзяўчына воду. Пачынаецца самае гарачае змаганне за жоўтыя майкі лідараў. На музычнае поле бітвы заступае Зінаіда Фурор. Сёння эксцэнтрычная артыстка на чацвёртым месцы. І такое становішча спраў ёй дакладна наўрад ці спадабаецца. Дапаможам прыгажуні вырвацца наперад. Раз, два, три, чатыры. Пачынаю фурорыць. Ручкі вышэй, шаноўныя. Паехалі, больш жыцця! Пайшла дзяўчына зеліка рваці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ку-ку-ку-ку. Не шкадуем ногі, ручкі не падам, сэрца не згублю, праўды не скажу, каго я люблю, праўды не скажу, каго я люблю. Многа любіла, усіх пазабыла, каго не знала, з тым жыць і стала, каго не знала, з тым жыць і стала. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Рамантычная Жанна Піваварова атрымлівае бронзавы хіт-парадны медаль, але адмаўляцца ад жадання перамагчы не збіраецца. І правільна робіць. Ну а галоўнае слова за вамі, сябры. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролёны, то я выкараю. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Палала хлеб пуховы всё ночовочками, ой, карала своего мужа, да всё словочками. Ой, палала хлеб пуховый, да не выпалала, ой, карала своего мужа, да не выкарала. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Люблю назіраць, як артысты разгортваюць актыўную агітацыю з просьбай галасаваць за іх. І ў Дмітрыя Нікіціна агітацыя атрымліваецца выніковая. Не ведаю, якія механізмы ён уключае і якімі сакрэтамі дасягнення поспеху валодае, але вынік відавочны. Ён сапраўдны любімчык публікі. А ў нашым рэйтынгу сёння другі. За белым бярэзнічкам маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прыйшла к ёй мядзведзіца. Пойдзі ты ў дуброваньку, возьми у бацькі карованьку. Ідзі ты ў дуброваньку, возьми у бацькі карованьку. А бацька бонды не даў, а свякроўка дагане, а свякроўка дагане, ды з хаты выгане. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаць, каб дзяціну калыхаць, памагаць калыхаць. Зараз прапаную, што называецца, вярнуцца да вытокаў і згадаць, як выглядае рэйтынг наша цудоўная дзявятка. Ехали казаки вузкой долиною, там сустрели 10-е месца Т. з русою косою. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поехали, дівчиначка, з нами казаками. Поехали, дівчиначка, з нами казаками. По багатую сестру три посли посылали. На 9-й позиции Ганна Блахова. Як багатую сестру, сярод поля сустракали. Каля млына, расцвела калина. 8-я Ольга Вронская. Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Ой, да гуслі ударили. Алена Ланская стала 7-й. Ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. Да про мяне младу баяли, да про мяне младу баяли. Ой, баяли, баяли, ой, баяли, баяли. Ой, пололи ба. На 6-й позиции Вера Малькевич. Ой, пололи барыни, грацухо, грацуха, грацуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, в лузе лоза, под лосою вода, там девушка Ольга Сацюк и Кирилл Ермаков 5-е. молода. Девка воду бяры, хлопец коня вядзе, дай пытае ў дзяўчынанькі, сколь дорожка вядзе. Пайшла дзяўчына з телека рваці, стала 4-е месца у Зинаиды Фурор. Стала з росою собі гукаті. Ой, що там людцы, ой, що там хочуть, мяне бедну девку замуж волочуть, мяне бедну девку замуж волочуть. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго Жанна Пивоварова атрымала бронзавы медаль. сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролёны, то я выкараю. За белым бярэзнічка. Ну а серабро вручаецца Дмитрию Никитину. Маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. І увага! Сенсацыя! Выканаўца, якая толькі трапіла ў наш так званы спіс даданых, літаральна узлятае на першае месца. Ольга Гарнічар, віншую! Гэта бясспрэчны поспех, гэта пераканаўчая перамога. Ой, пойду я на долину, погляжу на ту калину. Каліна высока, аж да долу голле гнецца. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу голле гнецца. Як пад тою каліною стаяў хлопец з дзяўчыною. Дзяўчыначка плача, слёзкі пралівае, сваю долю праклінае. Дзяўчыначка плача, слёзкі праливае, сваю долю праклінае. Каб я толькі тое знала, не ішла б замуж ды гуляла. У роднага бацькі, у роднае мамкі, як вішенька расцвітала. У роднага бацькі, у роднае мамкі, як вішенька расцвітала. Замуж выйсці трэба знаці, позна легці, рано ўстаці. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.